Адзін, два, тры, чатыры. Ой. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Буслік, ты чаго спыніўся? Павітацца з гледачамі. О, салют, сябры. Буслік, бачыш, дзеля таго, каб павітацца, не трэба спыняць зарадку. Працягваем практыкаванне. Адзін, два, тры, чатыры. Цяпер робім глыбокі ўдых. Выдых. Ух, скончылі практыкаванне. О, фу. Сябар, няўжо ты стаміўся? Ой, вельмі. Ой, да ты што? У нас наперадзе яшчэ і скокі на адной назе, і прысяданні. А потым я планавала зрабіць некалькі практыкаванняў з гантэлямі. Ой, з гантэлямі. А можна іх на другі дзень адкласці? Можна ўсё зусім адкласці. Але, здаецца, ты папрасіў мяне падрыхтаваць цябе да касмічнага палёту. Ну, папрасіў. Так хочацца такі палёт здзейсніць. Гэта моя запаветная мара. Калі гэта твая мара, трэба ісці да яе упэўненымі крокамі, Рмаў. Ну, я стараюся. Ніхто твайго старання не бачыць, Буслік. Ой, зусім не бачыць. Ты ў нашых гледачоў спытайся. Яны даўно назіраюць, як ты рыхтуешся да палёту. Ай, я вельмі хачу займацца, проста стаміўся. Буслік, касманаўты ніколі не гавораць, што стаміліся. Яны трэніруюцца і трэніруюцца некалькі разоў на дзень. Я хачу трэніравацца, але ў мяне ўжо крыльцы не падымаюцца і ногі падкошваюцца. А ўсё з-за таго, што ты мала кашы з'еў і малака зусім трошкі выпіў. Сапраўды, кашы сёння з'еў мала, а малако зусім не піў. Зусім? Маў, вось у чым справа. Таму ў цябе і няма сіл. Так, можаш пакуль зрабіць павароты галавы ў разныя бакі, а я за малаком. Ай, адзін, два, тры, чатыры. Пі, калі ласка. О. Глыток зрабіў. Буслік, гэта несур'ёзна. Хочаш стаць касманаўтам, а кубачак малака выпіць не можаш. Адкуль жа ў цябе возьмуцца сілы? Ай, не ведаю. Пакуль не пачнёш піць малако, пра космас можаш не марыць. Гэта чаму? Дарэчы, у космасе малака няма. Адкуль ты ведаеш? Ну, сам дадумаўся. Там жа няма кароў. Значыць, і малака быць не можа. Можа. Не можа. Можа. Нет. О. Добры вечар, хлопчыкі і дзяўчынкі. Што за шум у маіх малых? Прывітанне, Леля. Наш Буслік хоча ў космас паляцець, а трэніравацца і піць малако для моцы не хоча. Так. Ён кажа, што піць малако не будзе, таму што ў космасе яго няма і быць не можа, Рмаў. Ой, скажу вам па сакрэце, што ў космасе малако ёсць. Як? Можа, там яшчэ і касмічныя каровы жывуць? Паглядзім на зорнае неба разам. А, паляцім у космас? Да касмічнага палёту трэба сур'ёзна і доўга рыхтавацца. А спачатку вызначыць, як там усё наладжана. І я вам у гэтым дапамагу. Леля, пакажы спачатку, дзе пасвяцца касмічныя каровы і дзе можна выпіць касмічнага малака. На зорным небе сапраўды можна сустрэць і касмічную карову. Ух ты! Праўда, яна не скажа вам му, але паміргае ў адказ на прывітанне сваімі зорнымі рагамі. Як цікава, Рмаў. Ідзі шукаць зорную рагулю. Паглядзіце на сузор'е Цяльца. Чым не зорная карова? Ой, сапраўды, рогі зорачкі. Хе. А недалёка ад гэтага сузор'я на небе знаходзіцца і зорная козачка. Яе сузор'е мае назву Казярога. Як цікава ў космасе. І кароўкі, і козачкі ёсць. А таксама мноства птушак сузор'яў можна адшукаць. А малако ў космасе п'юць? Там ёсць нават вялікі млечны шлях. Значыць, вялікая малочная дарога. Усё правільна і вельмі прыгожая. Гэта мноства зорак, якія на начным небе выглядаюць як след ад разлітага малака. О, ну, калі ў космасе п'юць малако, значыць, і я буду. Правільна. Усім, хто марыць адправіцца ў касмічнае падарожжа, трэба вывучаць зоркі, любіць фізкультуру і мець добры апетыт. Чуў, Буслік, апетыт. Ой, Даю чароўную параду. Калі вам не хочацца піць малако, уявіце, што гэта не просты напой, а касмічны. Калі не хочацца даядаць суп, уявіце, што гэты суп зорак. А каша увогуле можа быць міжгалактычнай. Ой, у мяне з'явіўся касмічны апетыт, і малако зараз дап'ю. Уяўлю, што яно зорнае. Смачна есці, Буслік. А я запрашаю ўсіх глядзець чароўны мультфільм. Ой, давайте глядзець. Ой, у мяне з'явіліся сілы зрабіць невялікую касмічную зарадку. Не, Буслік, зараз усім дзеткам трэба пачысціць зубкі касмічнай пастай, памыць тварык зорнай вадой і бегчы ў ложак глядзець іншапланетныя сны. Ой, зараз жа гэта і зраблю. Дабранач, сябры! Чароўных сноў вам, хлопчыкі і дзяўчынкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю.